Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Сёння дзень незвычайны, 9 жніўня, 4-я гадавіна выбараў, якія перараслі ў самыя масавыя ў гісторыі Беларусі пратэсты. Я не ведаю, можа нават калі браць паўстанне Кастуся Каліноўскага, ўсё роўна пратэсты, якія адбыліся ў 20-м і 21-м годзе, былі самымі масавымі, але не толькі 9 жніўня, але і пятніца, каля 14 гадзіны, а значыць Александр Кнырович, блогер і палітык у нас у студыі. Прывітанне, Александр. Дзень добры, Павел, дзень добры, паважаныя сябры. Конечно, я хацеў бы падтрымаць Павла і павіншаваць. Для мяне сённяшні дзень гэта свята. Я ўпэўнены, што тыя падзеі, якія адбыліся ў 20-м годзе, зараз для нас значыць больше, чым нават перамога ў другой сусветнай вайне Савецкага Саюза. Таму шчыра віншую з гэтым днём годнасці, днём салідарнасці наш. У мяне адразу да вас, конечно, Александр, пытанне пра тое, як вы правялі гэты дзень, што ўвогуле вось за кратамі было вядома пра выбары, пра акцыі, ці вось папрашу вас згадаць, ці ўвогуле была якая-небудзь інфармацыя, ці быў нейкі, я не ведаю, здым там, ці ўсё ж такі вось гэта было прям адрэзана ад рэчаіснасці, вязні, яны існавалі асобна тут. Ну, я шмат разоў ужо казаў, што у гэты момант мы яшчэ не былі адрэзаны цалкам ад таго, што адбываецца у Беларусі. І адрэзаны гэта было той час ужо весну 21-го года, калі пачаўся ціск на цалкам на грамадскую супольнасць, калі здарылася справа Тутбая і ў гэты момант. А за 9 месяцаў таго 9 жніўня мы яшчэ былі у павестцы. Гэта не значыць, што ў нас працавалі нейкія там YouTube, напрыклад, так? Але у нас працаваў Евроньюз, мы бачылі ўсё, што адбываецца праз зранку пра Евроньюз. У нас прыходзілі газеты, нейкія іншыя выданні. І, канешне, мы бачылі, што адбываецца. Для мяне такім вялікім, такім чырвоным святлом быў мітынг, які адбыўся на месяц, напэўна, раней, на Бангалорі, на які прыйшло 63 тысячы, напэўна, чалавек. За 2 тыдні, да. За 2 тыдні, да. Так. І вось для мяне тады з'явілася адчуванне, што адбываецца нешта не то, як звычайна, што можа быць нешта па-іншаму. Я быў упэўнены, што, канешне, Лідзія Ермошына палічыць, як заўсёды. Тут у мяне не было ніякіх сумневаў, але я ж не ведаў, што існуе голас, напрыклад, аб гэтым мне не было вядома. Мне не было вядома аб тым, што там шмат якіх пратаколаў з выбарчых участкаў ёсць у сеціве, і што ёсць падставы казаць аб тым, што мы перамаглі. І таму 9 жніўня, я так разумеў, што будзе нешта накшталт, напрыклад, 10-го года ці 2005 года, што будзе нейкія падзеі, што будзе нейкі супраціў, але я разумеў, што ён, як звычайна, хутка скончыцца, бо сілавікі амаб, канешне, на баку Лукашэнкі. І мне здавалася, што гэта будзе нейкія вось такія падзеі, я назіраў. Ну і, канешне, тое, што пачало адбывацца потым, гэта было адчуванне, за кратамі было адчуванне, што гэта нейкі Голлівуд, што гэта нейкая стужка такая ненатуральна, што так не можа быць у Беларусі, што мы зусім іншыя. І таму за гэтым было вельмі так натхняльна адчуванне такое раждалася ўнутры, такая надзея на тое, што краіна будзе зусім інша, што я выйду за кратаў у зусім іншую краіну. Ну, у прынцыпе, так і атрымалася, але ёсць нюанс. Вось я ўжо, тут мы абмеркавалі, што ёсць адна цікавостка ў мяне для вас, таму што мы правялі нядаўна эфір пра тое, ці варта там адзначаць, ці памятаць, я не скажу слова святкаваць, да, але адзначаць гэтую дату 9 жніўня. І мы апублікавалі пра гэта відэа ў тик-току. І прыйшлі наш традыцыйны глядач, я бацька з Беларусі, і кажа, да, надо абмяркоўваць. Это ж дзень, калі мы адстаялі Беларусь. Это ж той дзень, калі Лукашенко выйграў выбары, а калі б не выйграў, так все павярнулася б у нейкі іншы бок. І я такой, так, пачакайце. Вось, так што высвятляецца, што 9 жніўня гэта адно значыць для нас, для дэмакратычных сіл,
І гэта таксама нейкая такая памятная, ну, конечно, знамінальная дата для іх. Ну, калі меншасць утрымала ўладу, ну, гэта зразумела, што ім ёсць чаго ж святкаваць таксама. Калі меншасць утрымала ўладу ў руках. Ну вось, да, у іх свята таксама. І яшчэ мы зразумелі сёння, што ў 9 жніўня няма ніякай назвы. Ну вось, Украіна там для сваёй рэвалюцыі прыдумала рэвалюцыя годнасці, да? Ну там, я не ведаю, у розных краінах. У нас калісьці падзеі 2006 года называлі джинсавай рэвалюцыяй. 10-й год, ну, там, плошча, да? Далее у нас былі маўклівыя акцыі ў 11-м годзе, то бок так, ёміста двума словамі. Далее былі маршы недармаеда ў 17-м годзе, да? А падзеі 20-21 года, ось я паглядзеў артыкул на Вікіпедыі, просто называецца «Пратэсты ў Беларусі 2020-2021 года». Я вот нават не ведаю, чаму праз 4 гады у нас, ну, я не ведаю, няма нейкага адпаведніка там са словом рэвалюцыя, няма там яшчэ нейкай такой сціслай ёмістай назвы. Можа быць, мы за час эфіру, за час гэтага стрыму, шаноўныя слухачы і гледачы, прыдумаем. Ну і запытаюся у Александра, конечно, ці ёсць у яго нейкая версія, але таксама разумею, што просто взяць і вынуць з галавы тое, чаго не прыдумалі за 4 гады вось просто цяпер, гэта будзе даволі складана. Па-першае, я з вами згодзін у тым, што з гэтага трэба будаваць міфалогію. Гэта нашы каштоўнасці, і немагчыма гэта аб гэтым забыць, немагчыма пакласць гэта ў далёкую шуфляду. І калі я выйшаў за кратаў, калі я прыехаў у Польшу, там восень 21 года, я размаўляў з адным вядомым чалавекам, кажу, ну ўсё адбылося, трэба з гэтага рабіць гісторыю, трэба з гэтага рабіць, ну, некую такую, ведаеце, падручнік. Так? І тады была такая рэакцыя была дзіўная. Ты што, мы яшчэ праз месяц другі мы вернемся ў Беларусь, якая гэта гісторыя? Але гэта гісторыя. Мае асабістыя адчуванні, эмоцыі, яны кажуць пра некалькі словаў. Давайте згуляем гэтую гульню, якія там 3 першыя словы, 3 першыя ўражання у вас узнікаюць, калі вы ўзгадваеце гэтыя падзеі. Для мяне гэта, канешне, салідарнасць. Галоўнае слова гэта тое, што людзі, выйшачы на вуліцу, адчулі сябе разам, адчулі сябе побач. І, канешне, там дапамога ў Новай Баравой, калі ім адключылі гэтую воду, гэта такія паказнікі гэтай самай салідарнасці. І людзі, якія пускалі хавацца іншых людзей, і там крамы, якія таксама, ну, працавалі ў напрамку гэтай салідарнасці. Гэта маё першае адчуванне, гэта галоўнае пачуццё, і я бы звярнуў увагу нашых гледачэй і папрасіў бы вельмі, ведаеце як, гэта адчуццё было ў грамадстве. Яно не было звязанае з нейкімі асабістымі палітыкамі. Гэта не было такое, ведаеце, там Лех Валенса ці Махатма Гандзі вядзе нас кудысьці наперад. Нет, гэта было агульнае пачуццё, і не трэба яго рабіць нечым іншым, чым яно было. Гэта першае пачуццё. Другое пачуццё вялікай такой, ведаеце, інтэлігентнасці і павагі адзін да аднаго. Я вось гэтыя самыя кеды, якія стаяць побач з лаўкай, я ніводнага раза не жадаю ставіцца да іх несур'ёзна. Для мяне гэта адлюстраванне беларускасці, адлюстраванне таго, што было ў жніўні 20-го года. Таму другое гэта вось гэтая інтэлігентнасць, адчуванне мірнага пратэста, і гэта вельмі шмат для нашага ўяўлення аб саміх сабе. Гэта вельмі шмат чаго кажуць пра беларусаў. Ну і было, ведаеце, трэцяе пачуццё, но было ў гэтым якое такое, ведаеце, нешта такое вельмі маладое, такое вот свежае паветра, да, свежы подых. І, напэўна, я ўжо такі застары для гэтага. Таму у меня такія 3 пачуцця, но у меня няма, канешне, назвы, над назвай трэба как бы паштурмаваць как бы трохі больш часу. Але гэта назва павінна адлюстроўваць вось гэтыя эмоцыі, гэтыя адчуванні. Ну, прапаноўвалі нам у тэлеграме рэвалюцыя салідарнасці, але гучыць крыху як калька з Польшы, суседняй, да? Гучыць. Дарэчы, вось вам лічба дня. Здабылі мы крыху лічбаў пра тое,
колькі беларусаў па польскай статыстыцы з'ездзілі за першыя паўгода ў Польшчу. Беларусаў? Да, беларусаў. Менавіта беларусаў. Мы, там ёсць дадзеныя па колькасці палякаў, якія з'ездзілі ў Беларусь, але нас цікавіла вось гэтая лічба. 611 тысяч белорусов съездили, это люди, причем там у статистицы четко написано, что это не поездки, а люди. А по статистице нашего памежного комитета, якой яшчэ як бы, калі верыць, да? Калі верыць. 23 тысячи полякаў побывали у Беларусі за той же час, за 6 месяцев. 26 разоў больш беларусаў з'ездзілі ў Польшчу за 6 месяцев, чым палякаў прыехалі ў Беларусь. 26 разоў. Мне здаецца, што як бы гэтая лічба кажа сама за сябе. Калі б у нас все было так, як там сёння Лукашенко вось расказвае чарговы раз на нарадах на сваіх бясконцах вось у Шклове, да, там про тое, як ён выратаваў вёску там і вообще. Ён выратаваў вёску. Конечно, чарговы раз выратаваў вёску. Я ўжо таксама зразумеў, тут я ўжо не даведу сваю думку про Польшу і Беларусь, да, але вось што такое палітыка у выкананні Лукашэнкі, гэта бясконца паўтараць, што ты нешта зрабіў. Аказваецца, не абавязкова направду нешта зрабіць. То бок, калі мы там лічбы паглядзім про тое, як выглядае выратаваная вёска, да, то, пачнуцца адразу пытаннічкі. Але калі раз на 3 месяцы паўтараць, што ты выратаваў вёску, то, нехта запомніць. Слухайте, читаю дзяржаўную прэсу, і вось было зараз рабіў сюжэт пра Белкапсаюз, у якой зноў яго кінулі 60 мільёнаў долараў. Зноў выратавалі. Зноў выратавалі у наступны раз. І там такі, ведаеце, сюжэт, вось вёска сядзіць, у вёскі засталося дзве вельмі такіх сталым узросце жанчыны, і яны так дзякуюць Лукашэнкі за тое, што ён пра іх не забывае, да іх даязджае аўтаграма. Вот скажете, 30 гадоў таму была целая вёска, не было таких праблем, жылі, тут былі вуліцы, там працавала крама, можа, і не адна. А за 30 гадоў усе з'ехалі, дзякуй Лукашенко. Мне пытанне, не забыўся. Вас нічога не бянтэжыць у тым, што за 30 гадоў ад вёскі не засталося нічога увогуле. Што у нас па статыстыке на пачатку, калі пачаў кіраваць Лукашенко, было больш за 3 мільёны жыхароў, было 3200 было жыхароў у вёсцы, а зараз у нас вёсцы 1 960 000, больш чым за мільён сцёрлася гэта вёска. У нас вёска з'язджаюць, там там жах, там 15% не хапае гэтых кіраўнікоў, ветэрынараў і так далей, але ён, слухайце, ён знаходзіцца ў сваім свеце. У кантэксце таго, што за 30 гадоў мінус 1,3 мільёны беларусаў, вось гэты мільён, які вымыўся з вёсак, гэта і пераезды, безумоўна, у вялікія гарады, і там, натуральны сыход з жыцця, да? Але тым не менш, да? Мінус мільён. І таксама, калі мы бачым, колькі школаў закрылася, гэта таксама ў асноўным вясковыя школы. То бок, калі гэтая лічба па закрытых школах, там, яна проста фантастычная, і гаворка менавіта з большага. У Мінску-то там открывается раз-пораз, там некая новая школа, у Бабруйску открывается, у Могилёве, да, вось, а вясковыя школы все закрываются и продаются по крысе. Потому что, як мы ведаем, вясковыя школы это у вялікай долі былыя панскія маёнткі. Такая вось эволюция. Панскі маёнтак, школа, панскі маёнтак. Панскі маёнтак. Да, вось таксама як бы куды мы рухаемся про Лукашенко. Ладно, крыху это сумно, конечно, але... Я возьму, чтоб нам веселого-то обмерковать. 9 жніўня, такая дата, хотя, в принципе, дата натхняльная. Вы сказали гэта слово, что... Меня яна выключно натхняе. Мне, ведаеце, я разумею... Нават знятыя боты. Я разумею адчуванне расчаравання праз 4 гады. Я ўсё гэта разумею. Але калі запытацца, а лепей, каб не было гэтага ў жыцці? Вось, сур'ёзнае пытанне. Вот каб мы жылі, як жылі ў 19-м годзе, каб все было так спакойна, каб мы не ведалі, што большасць беларусаў жадае жыць у нармальнай краіне.
каб мы не ведалі, што у нас ёсць такія людзі, шмат людзей, якімі можна ганарыцца, шмат людзей, у якіх ёсць адчуванне зусім іншай Беларусі. Вот лепей было, каб мы гэтага не ведалі пра сябе. Ну не, лепей так як адбылося, значна лепей, чым ведаеце, такая цішыня на балоце. Шмат хто кажа сёння, што калі б не 20-й год, мы б жылі неяк спакойна, в хорошай краіне. Так. Айцішка б буяла, фло был бы беларускім аднарогам, а не літоўскім, як мы даведаліся з літоўскай прэсы і так далее. Іншыя кажуць, што калі б, уже я скончу, та рэвалюцыя, якой мы назву вось не маем, не прыдумалі, да, калі б яна была больш эфектыўнай, больш агрэсіўнай, калі б яна мела шансы на перамогу. Пуцін бы увёў войскі, але мне здаецца, што няма сэнсу абсалютна гэта абмяркоўваць. Гісторыя гэтага умоўнага ладу не церпіць. Мы там, дзе мы мусілі быць. Я бы прапанаваў тым, хто разважае аб тым, што калі б гэта не было, і был бы флоу, было бы дабрабыта павесялей, там все былі бы візы, лёталі бы самалёты. Я прапаную ім разважаць у такім накірунку. Пуцін вырашыў захапіць Украіну задоўга да 20-го года, незалежна ад падзей 20-го года ў Беларусі. У яго было гэтае рашэнне. І калі б у Беларусі ўсё было ціха і добра, то ёсць варыянт, пры якім Лукашенко удзельнічаў бы ў гэтым як войскамі. Мы былі бы не краіна, якая прадстаўляе там гэтую тэрыторыю, аэрадромы, там вырабляе нешта для агрэсіі, а мы былі наўпрост краінай удзельніцай уварвання ў Украіну. І 20-й год вельмі напужаў Лукашенко, і магчыма, ён стрымаў яго ад таго, каб мы удзельнічалі войскамі, каб гінулі нашыя людзі ва ўкраіне. Таму цікава, яшчэ пра што я падумаў. Прабачце, Александр. Конечно. Таму тое, аб чым вы кажаце, тое, што нельга разважаць пра гісторыю, а як бы было, тады бы жылі. Такія разважанні, а калі б быў Гітлер, то, магчыма, мы пілі бы там баварскае піва. Так не было бы, напэўна, так? Таму не бывае ў гісторыі вось гэтага саслагательнага укланення, умоўнага ладу, і немагчыма б гэтым разважаць. Дзякуй Богу, што быў 20-й год. Факт. І яшчэ ўжо ў кантэксце гэтым Пуцін нападае на Украіну ў 2022, і мы ўсе знаходзімся ўнутры Беларусі. Як бы все, хто выехаў, вось дэмакратычныя сілы і гэтак далей. І я не ведаю, як бы, то бок, гэта цяпер мы можам апрануць белае паліто? Так. І сказаць, это лукашысты, это Лукашенко, там, і все астатняе. Да, і яна ёсць, вось яна, да. Вось гэта іншая Беларусь ёсць. А калі б не 2020 год, калі б не гэта агромная хваля эміграцыі, так не было б каму. Івонка Сурвіла казала б нешта там з Нью-Йорку, да, як звычайна, асуджала б вайну недзе там побач Саан, якая выказвае заклапочанасць. Вось, а дзякуючы 20-му году ёсць шмат беларусаў, некалькі соцень тысяч, ёсць масавы рух, які кажа, не, гэта не мы, гэта яны, мы ў гэтым не ўдзельнічаем, мы прадстаўляем Беларусь, якая не падтрымлівае вайну, не падтрымлівае агрэсію ў Украіне. Што тут мы лагічным, мне здаецца, такім мосцікам перакінуліся на вось прадстаўленне Беларусі, на людзей, якія прадстаўляюць Беларусь. А гэта сёння Координацыйная рада, гэта сёння Светлана Ціхановская з яе офісам, народныя амбасады, аб'яднаны пераходны кабінет. І я вам скажу, Александр, што вы мелі рацыю. Большасць пытанняў, якія адразу яшчэ да эфіра пачалі задаваць, яны якраз такі датычацца бестэрміновага мандата Ціхановскай. Што гэта было? Так напісана, што гэта было? Што гэта было, да. Напісана крыху больш рэзка, скажем так. Адны каментары. Як на гэта пагадзіўся Латушка? Кныровіч малайчына, але што з іншымі? Я так разумею, што ўжо людзі ў курсе вашага дэмаршу, того, што вы свае галасы, ваша фракцыя Беларусі свае галасы адзывае. Іншыя каментары супрацьлеглыя. Як бы, што это за фігня?
як можна адзываць галасы, вы ж там все чыталі, на все пагаджаліся і гэтак далей. Што адбываецца, Александр? Давайте разберемся, што адбылося. Цалкам. Хотелось бы. Ну, паспрабуем за хвілін так 10, бо хацелось паговорыць яшчэ і пра Wildberries у Беларусі. Пакуль Александр збіраецца з думкамі, я вам нагадаю, раз у вас сабралось 500 чалавек на нашым стрыме, гэта лічба прырастае, па-першае, ставце лайки, Еўрарадыё, дзяліцеся гэтым відэа, калі вы знаходзіцеся ў бяспецы. Па-другое, у Александра Кныровіча ёсць уласны YouTube-канал, які называецца Кныровіч, не паверыце. Вось, і уласна кажучы, нашыя стрымы па пятніцах нарадзіліся з таго, што ў чацвер Александр публікуе такое сціслае відэа, звычайна на эканамічную тэматыку, таму што першы профіль базавы у Александра прафесійны, да, так. Гэта бізнес і эканоміка. А тут мы яго як бы ўжо ў пятніцу разгортваем, адказваем на ваши пытанні і гэтак далей. І ў чацвер гэтае відэа, на кое ўжо набрало там 10 000 праглядаў за дзень, яно датычылася маркетплейса Wildberries, расійскага маркетплейса, які, ліхаманіць апошнім часам, я іншага слова не падбяру. Асноўная ўладальніца бізнеса сыходзіць ад мужа з 99% акцый. Муж пайшоў да Кадырова. Я вообще не зразумеў гэтага. Бізнес-амбудсмен Кадырова. Пайшоў пагаварыў з Кадыровым пра тое, што адбываецца. Кадыров сказаў, верну жонку в сям'ю, пагавару там з людзьмі. Вось, і як бы на гэта все назіраеш, як бы было б весела, калі б Wildberries колькі не займаў? Траціну амаль у Беларусі. То бок траціна беларусаў, якія карыстаюцца электроннымі маркетплейсамі, якія нешта набываюць праз інтэрнэт, яны набываюць гэта у Wildberries, і я добра памятаю у 21 годзе, калі я з'язджаў, кропка выдачы Wildberries тут паўсюль. Я думаю, што за 3 гады, ладно, гэта толькі прырасла гэтая сетка кропак выдачы Wildberries. Вось, і як бы калі гэта ўсё цяпер разваліцца, я разумею, што беларускі Лекпром нарэшце выдохне, скажа: окей, все ідзіце па айчынны трыкатаж. Да. Вось, але все ж таки, не да смеху тым, хто прызвычаіўся набываць рэчы там, таму што это танна, выгодна там і так далей. Ладно, пытанне якасці адкінем у бок. Так што адбываецца, Александр? Так, давайте, па-першае, што адбываецца з легітымнасцю Ціхановскай, а потым з лірычнае адступленне. Все, Wildberries пакінем тады на десерт, да, а все ж таки вертаемся до координационной рады. Давайте вернемся. По фактах. Калі існавала координацыйная рада другого склікання, быў прапанованы дакумент, які таксама называўся там некае палажэнне о суадносінах паміж АПК, паміж офісам Ціхановскай і паміж координацыйнай рады. Чаму? Ён патрэбен, таму што трэба неяк размежаваць паўнамоцтва, хто каму кім прыходзіцца і як гэта працуе. Гэта быў вялікі дакумент, напэўна, дасканалы. Там было прапісана вельмі жорстка, хто каму падпарадкоўваецца, хто каму справаздачыцца, як гэта ўсё прыходзіць. І таму за паўгады ён і не быў падпісаны. Мы яго прапанавалі, але з таго боку было нежаданне яго падпісваць. Былі спрэчкі. І ён пайшоў далей, будзе координацыйная рада трэцяга склікання, будзе ён падпісаны. Добра, координацыйная рада трэцяга склікання, мы бачым, якая яна. Гэта кабінетная большасць, кіруе. Дэкларацыя пра Венесуэлу так і не апублікавана, хаця і прынята. Но тым не менш, перад той самай канферэнцыі вырашылі ўсё ж такі падпісаць гэтае пагадненне. Гэта добра было б для канферэнцыі, для дэмакратычнага руху, ўсё ж такі прад'явіць нейкую новую еднасць. Што координацыйная рада, як я разумею, гэта збоку. Координацыйная рада, пераходны кабінет, офіс Светланы Ціхановскай дамовіліся, як яны супрацоўнічаюць. Так, конечно. І ад координацыйнай рады было галасаванне, хто войдзе ў гэтую працоўную групу. Вашлі, калі не памыляюся, Артём Брухан, Стася Гліннік і Андрэй Егоров. Яшчэ тогда Курэйчык крычаў, што яго зноў нейкія махляры, яго пакуль ён спаў, яго абмішурылі, што Егоров стаў трэцім у гэтай групе. І яны працавалі з дакументу, які быў прапанаваны офісам Светланы Ціхановскай. І яны папрацавалі, быў прадстаўлены дэлегатам гэты праект, і ён быў прыняты.
звярнуў увагу, Егораў таксама удзельнічаў у працы гэтай працоўнай групы. Там 3 чалавекі ўсяго, адзін з іх ад Коордынацыйнай рады 3 чалавекі, там былі іншыя ад аб'яднанага пераходнага кабінета, ад офіса. Складана было удзельнічаць. Так, ён удзельнічаў і прынялі. Значит, з 80 дэлегатаў Коордынацыйнай рады за прагаласавала 50. Я, безумоўна, не галасаваў за. Не таму, што я разумеў, што там напісана, я так паглядзеў, так зверху, звонку паглядзеў, там былі прапісаныя такія, я глядзеў, канешне, на палажэнне, хто каму кім прыходзіцца, хто каму падпарадкоўваецца. І яно такое вельмі аморфнае. Калі папярэдні дакумент быў вельмі жорсткі, то гэта такое вельмі такое вялае. Але патрэбен дакумент перад канферэнцыяй з гэтай публічнай мэтай, каб прадэманстраваць еднасць, таму я не стаў, нічога не казаў, калі вы памятаеце, нічога не казаў аб ім у эфірах, не крытыкаваў яго ў чаце Коордынацыйнай рады, падумаў, добра, трэба хоць нешта дэманстраваць, няхай гэта будзе вось гэтае палажэнне. 50 чалавек з 80 прагаласавала за. Сярод іх было 5 дэлегатаў нашай фракцыі. Я звярнуў увагу, з 13 дэлегатаў меншасць, 5 дэлегатаў нашай фракцыі таксама падтрымала гэты дакумент, маючы на ўвазе, што яны падтрымліваюць менавіта пагадненне аб тым, як мы працуем паміж сабой. Добра. Потом з'яўляецца гэты дакумент афіцыйна падпісаны на канферэнцыі, а потым высвятляецца, што ў ім ёсць гэты самы пункт аб бясконцай бестэрміноўнай легітымнасці Святланы Ціханаўскай. Не зусім бясконца бестэрмінова. Пакуль не будзе вольныя сумленныя выбары, ці пакуль яна сама не стаміцца, не сыдзе. І, канешне, аб гэтым пачынае казаць прэса, і, канешне, наступным ранкам мы у сябе у фракцыі кажам, а як гэта так адбылося? Мы галасавалі за дакумент, які усталёўвае адносіны. Мы галасавалі за, ведаеце, правіла дарожнага руху. У Коордынацыйнай радзе ніхто наўпрост не ставіў пытанне аб тым, як мы ставімся да легітымнасці, калі скончваецца легітымнасць нацыянальнай лідаркі Святланы Ціханаўскай. Не было гэтага абмеркавання. Не было ніякіх там спрэчак па гэтаму поводу і так далей. Мы гэта не абмеркоўваем. Але гэта, канешне, ён быў. І калі мы паглядзелі на гэта, і 5 гэтых чалавек адказалі, так мы галасавалі за правіла, маючы на ўвазе, што яны для гэтага. Мы у пазіцыі фракцыі цалкам адносна легітымнасці Святланы Ціханаўскай і яго тэрмінах, мы яе адлюстравалі ў нашай заяве ўчорашняй з ранку. Мы не можам пагадзіцца, што вось так унутры іншага дакументу сярод нейкіх радкоў асобным пунктам гэта будзе прапісана і гэта будзе прынята як ведаеце, як у тым ліку і наше стаўленне да гэтага. Мы не можам з гэтым пагадзіцца. І таму сёння нашы гэты 5 подпісаў мы накіравалі ліст у нараду фракцыі і ў Коордынацыйную раду секретарыят, што мы адзываем гэтыя 5 подпісаў на падставе менавіта гэтых разваг. Мы галасавалі за дакумент, які супадае і па назве, і па сутнасці з тым, што было прапанована. Калі мы кажам пра бестэрміновую легітымнасць да нейкіх вольных выбараў Святланы Ціханаўскай, то гэта пытанне трэба ставіць неяк асобна, абмяркоўваць і не рабіць гэта вы так заціраючы яго, ведаеце, пад іншыя пункты. Таму ці гэта было зроблена наўмысна так, ці гэта было зроблена, так рабілі людзі, якія пісалі гэты дакумент, і так ім здавалася, што гэта добра. Што можна казаць пра самого Андрэя Егорова? У асабістых размовах я кажу, Андрей, а што адбылося? И он кажет то же самое. Слушайте, куда ты глядел? Я працаваў, куда ты глядел? Конечно, куда ты глядел? Я говорю, он говорит, я глядел на пункт, где написано, где у нас размежевание, кто кому подпарковывается. Мне гэта першая там частка, где написано хто и что, таксама не было цікава. Ці гэта нормально? Памылка? Напэўна, гэта памылка. Але, слухайте, мы не знаходзімся ў сітуацыі, мы не гуляем зараз у шахматы, дзе ты ўзяўся за фігуру, так хадзі. Гэта ўсё ж таки сур'ёзнае пытанне, і калі гэта вось так адбылося, так давайте аб гэтым казаць. Мы адазвалі свае гэтыя 5 галасоў,
А можна увогуле адклікаць галасы? Не ведаю, няхай секретарыят рашае, няхай рашае спікерка. Мусіць быць у статуце? Не ведаю. Напэўна, гэта не прапісана. Напэўна, магчыма, трэба укласці гэты пункт статут. Пакуль я разумею, што гэта гісторыя з разраду уважліва чытайце дробны шрыфт. Уважліва чытайце дробны шрыфт на дамовах, на крэдытных дамовах. Ну і звычайна, конечно, такія гісторыі сканчаюцца дрэнна для тых, хто дробны шрыфт не чытаў. Але, ну... Тут у нас, в принципе, не банк. Не банк и как бы... И вроде бы не махляры, да? Няхай зараз гэтым вырашаюць сакратарыят і спікерка, і как бы будзем з гэтага рабіць нейкія высновы. І таксама недобра, што мы как бы адразу 5 чалавек, не мы, 5 чалавек са 13 чалавек фракцыі прагаласавалі, потым называем галасы, але я зверну увагу, калі б мы 5 чалавек нашых не прагаласавалі, ўсё роўна как бы гэтая прапанова набрала бы 45 галасоў, і зноў яна была бы там прынята большасцю у 90% прагаласаваўшых. То бок нашыя гэтыя 5 галасоў не ўплываюць на вынікі галасавання Коордынацыйнай рады, і ўсё роўна Анжэліка Мельніка мела бы і магчымасць, і права падпісаць ад імя Коордынацыйнай рады гэты дакумент. Гэта не мяняе суці. Я так разумею, што на яго ўжо падпісала. Конечно. На канферэнцыі вось... Таму гэтыя там 5 галасоў не ўплываюць на тое, што яна не мела магчымасці падпісваць. З гэтым усё нармальна. І мне пытанне, конечно, да нее разумела, што яна робіць ці не. Но гэта пытанне, якое трэба задаваць у асабістых размовах, а не ў эфіры. Вось мне яшчэ цікава, як вы адклікалі гэтыя 5 галасоў? Вы... Ну, люди ж проголосовали свядома? Конечно. Нет, мы мы вчора провели как бы сустрэчу, мы дачакаліся кожнага з 5 чалавек, каб ён выказаў сваё стаўленне, ці згоден ці не, і пакуль пакуль не атрымалі з яго такую асэнсаваную згоду, мы, конечно, нічога не пісалі. Гэта асэнсаваная згода. Не з'явіцца зараз чалавек, который кажа: "Не, гэта за мяне". Мне выкруцілі рукі, прымусілі, а так-то я ўвогуле за. Далей. Цяпер давайте па сутнасці. Весь гэтай паперкі, гэтыя там танцы з бубнамі Коордынацыйнай рады, яны каму яны цікавы? Давайте па сутнасці. Чым я не сумнеюся? 4 гады таму беларусы прагаласавалі за іншы накірунак развіцця Беларусі і далі Светлане Ціханаўскай мандат на наступныя сумленныя выбары. І гэты мандат будзе дзейнічаць і пасля 25-го года. У меня няма ў гэтым ніякіх сумневаў, я гэта не аспрэчваю ні ў коім разе. І калі мяне пытаюцца, ці будзе лепей ці горш, если Светлана Ціханаўская скажа: я стамілася, я схожу, будзе горш. Я упэўнены гэтым. З чым я не пагаджаюся? Ну, па-першае, я не пагаджаюся з гэтай такой вельмі дзіўнай працэдурай пацверджання ее там паўнамоцтваў як нацыянальнай лідаркі. Мне здаецца, гэта размова павінна быць адкрытая і такая, ну, как бы мы павінны гэта абмяркоўваць, калі мы дэмакратычнае грамадства, а не дэмакратычныя аўтакраты. Ведаеце, мне барза не спадабаецца, мне вельмі не спадабаецца то, як зараз сябе, якія укіды робіць зараз Павел Латушка, таму што гэта, ну, вельмі непрыгожа, і гэта дэмакратычная такая аўтакратыя і нейкая адбываецца. Слухайте, так, Александр, прабачце, пераб'ю вас, але вось вы ўвесь час напіраеце на тое, што працэдура была нейкая неадпаведная, ніхто не абмяркоўваў. Не абмяркоўвалі. Але працэдура была абсалютна адпаведная. Была працоўная група, былі ў ёй 3 прадстаўнікі Паважаны Павел, працоўная група была па пытаннях палажэння аб узаемадзеянні. Гэтае палажэнне і падпісалі у выніку. То бок, я падпісваў дамову на пакупку аўтамабіля. Чаму ў ёй з'явіўся крэдытны дагавор на самалёт, я не ведаю. Гэта, магчыма, моя памылка, але па сутнасці так адбылося. Ну, там было напісана, што вы набываеце аўтамабіль, і руль ад гэтага аўтамабіля вы не мяняеце. Пакуль... Не. Ці там вы набываеце з кіроўцам аўтамабіля, разумееце? Вот кіроўца сидзіць і будзе сидзець, пакуль не знаць так. Я за гэта не галасаваў, асабіста я. Большасць фракцыі за гэта не галасавала. Так, таму ўсё ж такі мы маральна-этычнае права казаць, што мы не згодны, маем і з улікам таго, што 5 чалавек прагаласавалі за.
Таму давайте не будем все ж таки так это. Я разумею как бы тое, что вы маеце рацию, когда кажаце бачылі вочы, што бярэце. Так, конечно. Але все ж таки я лічу, што гэта размова павінна быць такая адкрыта, не ў гэтым выглядзе. Па-другое, ведаеце, ці можам мы заплюшваць вочы на тое, што галоўнае палітычнае здарэнне канферэнцыі «Новая Беларусь» паглядзелі першы дзень 22 тысячи чалавек, а ў другі дзень 9 тысяч чалавек. Ці можам мы заплюшваць вочы, што мы знаходзімся ў такой дэмакратычнай бурбальцы, якая как бы штодзён сужаецца? Ці можам мы казаць аб тым, што Светлана Тихановская як дэмакратычны лідар беларускай большасці павялічвае свой уплыў на беларусаў? Ці можам мы заплюшваць на все гэта вочы? Для мяне, ведаеце, для мяне статус нацыянальнай лідаркі гэта вельмі такія адказныя словы. Я не ведаю, што ў іх укладаюць у офісе Светланы Тихановскай, але для мяне дэмакратычны нацыянальны лідар гэта, напрыклад, Махатма Ганді. Гэта быў нацыянальны лідар. Магчыма, Лех Валенса, але не ведаю, я не быў побач з ім на пачатку 80-х гадоў, там, напэўна, было ўсё не так проста. Но гэта фігуры, якія ўсё ж такі бачаць, куды мы ідзем, маюць некаторыя маральныя якасці. І ўсё ж такі яны штодзён как бы працуюць, павялічваючы сваю да іх давер не ў выніку падпісання нейкіх дамоў, как бы ці нейкіх там паперак, а ў выніку іх працы. І таму мне здаецца, што это вельмі вялікі аванс, калі Светлану Тихановскую вось так падоўжыць ее паўнамоцтва у выглядзе нацыянальнага лідара. У меня ёсць, ведаеце, напрыканцы, как бы у канцы гэтай самай размовы у меня есть сябар, які кажа на русском: компромиссы вас догонят. Компромиссы вас догонят. І гэта той самы момант, калі я хацеў бы ўсё ж такі абапірацца на нейкія мои асабістыя ўнутраныя прынцыпы. Я не магу пагадзіцца. Мне здаецца, што вось гэтая гульня, там, калі, там, тэрмін і так далее, яна заплюшчвае нам как бы вочы, замінае видзець рэчаіснасць, у якой мы знаходзімся. Аб чым казаў Егоров? Аб тым, што ў нас іншая рэчаіснасць, чым у 2020 годзе. Нам трэба аналізаваць сітуацыю, можа быць, мяняць неяк стратэгію. Аб чым кажа Кавалеўскі? Ведаеце што? Гэтага шума не было б такім вялікім выбуху, і я вельмі здзіўлены гэтаму шуму, таму што 13 чалавек фракцыя у Коордынацыйным савеце, які нікому не цікавы. 3 чалавека, я, Егоров і Прокоп'ев, з такім, ведаеце, з такім стаўленнем да нас, да мяне зараз стаўленне як да галоўнага крытыка Коордынацыйнай рады і так далей. Да Егорова стаўленне: а хто такі Егоров? Ён кіраваў Коордынацыйнай радай у другого склікання і нічога не зрабіў. Да Прокоп'ева стаўленне як да чалавека, які заўсёды прапануе нейкія філасофскія верныя такія думкі, але потым не рэалізоўвае. І вось гэтыя 3 чалавека ад імя фракцыі выходзяць і кажуць, што мы не згодныя з гэтым, і гэта становіцца галоўнай навіной усіх дэмакратычных СМІ. Гэта што азначае? Калі не было бы побач выхада Кавалеўскага з Саакашчыка, калі бы Роза Маратовна Турарбекова не казала тое, што яна казала ў мінулым эфіры, і не прапанавала Светлане Георгіевне ўсё ж такі самой чытаць дакументы, абзоры, каб зразумець, у якім становішчы мы зараз знаходзімся. Калі б пад гэтым не было падставы больш сур'ёзнай, чым 3 нашых галасы, гэта была б навіна на 5 хвілін. Мы б нешта сказалі, все бы там пасмяяліся, пакруцілі ў віска і пайшлі бы далей. А нам цэлая латушка 10 минут распавядае учора, як мы здрадзілі дэмакратіі, як Егоров, это ж надо было дадумацца да таго, як Егоров наўмысна павінен быў кіраваць Коордынацыйнай рады другого склікання, каб пахерыць дэмакратычны рух, і каб, я не ведаю, што. Ведаеце, прабачце, я скажу 2 слова. Для мяне Павел Латушка, я яго відэо учорашняе паглядзеў, і там 10 минут з якога-то іншага свету, з некай іншай рэчаіснасці, якая не мае дачынення да нашай. І я не ведаю, як зараз з ім наогул размаўляць. У яго свой свет, у якім он спрачаецца з тым, хто яго
там планую разбурыць как бы Координацыйную раду і ОПК. Ну, няма таких людзей. Слухайте, Латушка, мне здаецца, можа сказаць тое самае, што вось Ягораў там жыве ў нейкім іншым свеце, дзе з Лукашэнкам можна весці перамовы, дзе яму можна давяраць, дзе з ім можна заключыць нейкую сделку па вызваленні палітвязняў. З урадам Польшы можна весці перамову ці не? Ну, думаю, да, урад Польшы да. А можем пачаць размаўляць аб тым, што заслуговае даверу. Так, ўсё ж таки, ведь Егоров кажа не аб тым, што трэба размаўляць з Лукашенко. Давайте, не знаете, это такія гульні Паўла, што... А пра што кажа Егоров? Калі ён кажа, давайте еўрапейскія краіны вернуць амбасадару ў Беларусь, так, часткова прызнаюць легітымнасць Лукашэнкі, а ён у абмен выпусціць палітвязня. Так. І хто з кім будзе размаўляць? Так з Лукашэнку, то бок гэта не будзе нават ніякай сделкі. Амбасадары вернуцца ў Беларусь, часткова легітымнасць прызнаюць, а Лукашенко нічого нікому не будзе вінны. Гэта будзе сделка паміж еўрапейскімі краінамі і Лукашенко. Бок з ім можна размаўляць. З кім? З Лукашенком. Яны будуць з ім размаўляць. Слухайте, давай... І вымушаныя будуць яму давяраць. Давайте шчыра. Нет, стоп, одну секундочку. Давайте ў гэтым месте... Нет, давайте ў гэтым месте... Як Латушка можа мысліць гэтую сітуацыю. Слухайте. Памятаеце 1917 год? Ну, смутна. Смутна. Так, я таксама смутна. Жудасныя падзеі. Жудасныя. Краіна цалкам аб'ятая крывёй. Падзеі значна больш жудасныя, чым тыя, якія адбыліся ў Беларусі ў 2020 годзе. Мы разумеем гэта. Саветы незаконная ўлада цалкам. Яны 70 гадоў былі незаконнай уладай. За іх ніколі не галасавалі грамадзяне з Савецкага Саюза. Мы разумеем гэта. Пытанне ў меня да вас, Павел. Калі краіны Захада пачалі прызнаваць і прысылаць паслоў? Я не ведаю, калі яны пачалі я нагадаю, прызнаваць. 24 год. І за 5 гадоў усе краіны прызналі існаванне гэтай незаконнай улады і пачалі будаваць адносіны. Да, што прывяло да таго, што гэтая ўлада пратрымалася да 91-го года. А цяпер у меня пытанне. А якой вы бачыце будучыню? Ну, глядзіце, а вы гэта як станоўчы прыклад прыводзіце, тое, што яны пачалі такі будаваць адносіны з бальшавіцкай савецкай уладай? У мяне, ведаеце, станоўчы ці не станоўчы з якога пункту гледжання? З маральна-этычнага? З гістарычнага. Ці з гістарычнага? Гэта прывяло фактычна да галадамору, да вялікага тэрору. Окей, там Сталін перамог у вайне. Да, вось гэты штамп паўтару, да. Окей, Савецкі Саюз паляцеў у космас, там абагнаў США на некалькі месяцаў. Але гэта што было? То бок гэта было правільнае рашэнне з іх боку все ж таки увайсці ў камунікацыю? Я бы прапанаваў, калі мы кажам пра правільнае рашэнне ЗША ці Вялікай Брытаніі, тады ці Германіі, так? Запытвацца ўсё ж такі грамадзян гэтых краін і глядзець на гэта іхнімі вачыма. Усё ж такі, а не нашым. З пункту гледжання мяне як нашчадка Савецкага Саюза, я таксама лічу, што калі б не падтрымлівалі гэтыя суадносіны, магчыма, как бы Савецкага Саюза не было бы, ён бы значна раней скончыў свой час. А магчыма і не. Магчыма бы людзі жылі, як зараз у паўночнай Карэі, але жылі бы і была бы краіна за кратамі. Гэтаму так, мы ступаем на такую хіскую глебу. Але я упэўнены, што калі скончыцца вайна ва ўкраіне, і калі ў Беларусі пройдуць наступныя выбары 25-го года, якія, конечно, ніякія не выбары, праз некалькі гадоў еўрапейскія паслы паедуць у Беларусь. Чаму я ў гэтым упэўнены? Таму што они з'ехалі з Беларусі, ну так, масава, і таму што яны зараз не знаходзяцца ў Беларусі з-за вайны, за удзела Беларусі ўсё ж такі в вайне, на якой мы ніяк не ўплывалі. І таму вось гэтая опцыя, давайте яны вернуцца, яна мае срок дзеяння.
яна мае срок існавання. Гэта зараз нам вельмі прыгожа казаць, так як быццам мы ўплываем на тое, што няма паслоў у краіне. Давайте зробім так ці зробім так, але праўда в тым, што мы не ўплываем. Ні Егораў, ні Латушка, ні Светлана Ціхановская. На гэта не ўплываюць. То бок вы намякаеце на тое, што сыходзіць час, пакуль адсутнасць амбасадараў можна на нешта памяняць увогуле. Канешне, увогуле. Неўзабаве пачнуць вяртацца самі. Пачнуць вяртацца самі. І вельмі добра крычаць: мы не здрадзім, мы пойдзем наперад. Але з такімі крыкамі, ведаеце, Латушка ўжо дайшоў да таго, што жаліцца, што людзі не прыходзяць на акцыі ў Варшаве. У яго ўжо народ, ведаеце, такі недобры, бо яго не падтрымліваюць на акцыях в Варшаве. І вось гэтыя бездумныя, бессэнсоўныя гэтыя крыкі вядуць яго да статуса, прабачце, мне опять накидают на меня за гэта, да статуса пазняка, у якога есть вельмі невялікая, але адданая яму там частка аўдыторыі. Мы, дарэчы, бачылі гэтую частку аўдыторыі учора на пікеце ў абароны Белсата, і калі прыбраць адтуль супрацоўнікаў Белсата, якія прыйшлі, то я так скажу, што не вельмі вялікая частка адданай аўдыторыі Зенона Пазняка, як мы... У нас зараз у каментарах убачым, як на мяне накінуцца за тое, што я так накідваюцца. Зенона узгадываю без павагі. Не, накідваюцца нават без Зенона, все нормально. Добра, нормально. У каментарах. Так вось, гэта шлях у гэты маргінальны стан. Калі ты барацьбіт, але тебе ніхто ў Беларусі не жадае слухаць, таму што ты адарваны ад рэальнасці. І вы верна зразумелі маю думку наконт гэтых паслоў. І гэта не апошняя думка. І нам трэба перастаць вось гэта крычаць, перастаць падсоўваць адзін аднаму гэтай там паперкі, перастаць гуляцца у вось гэтыя там публічныя заявы. Я ж тоже магу зараз сидзець і казаць нешта такое громкае, чаму я не здражу і так далей. Нам трэба сесці і паразважаць усё ж такі з удзелам тых самых экспертаў, аб якіх кажа Роза Маратаўна, там, Шрэйбмана, Астапені, Усава і астатніх, дзе мы ў рэальнасці знаходзімся. Ведаеце, стратэгія 25 нам уже не патрэбна. Мы уже праспалі 25 год. Мы як дэмакратычныя сілы. Я бы ўсё ж такі казаў аб тым, што патрэбна стратэгія ўвогуле без якіх такіх умоўных тэрмінаў. Гэта будзе малы ўплыў, гэта будзе малая стратэгія, але ўсё ж такі нам патрэба нешта рэальнае, а не вось такое маляванне сябе значна большымі, чым імі ёсць на самой справе. Таму вось такое маё стаўленне. Я рады таму, што нашы гэтыя там крытычныя нейкія заўвагі вызываюць вось гэтае зараз абмеркаванне. Наконт легітымнасці Ціхановскай, слухайце, меня запытваюцца, а што, а як, а якая будзе там працэдура і так далей. Давайте дажывем до траўня 25 года, калі гэта пытанне будзе сапраўдным. І к гэтым моментам мы уже, напэўна, будзем бачыць вынікі як быццам выбараў ці бачыць тое, што будзе адбывацца. Можа, гэтым моменту уже будзе іншае становішча на фронце і будзе некае пагадненне аб спыненні вайны. Напэўна, адбудуцца і шмат яшчэ якіх падзей. Мы будзем у траўні 25 года і будзем абмяркоўваць гэта тады, калі гэта сапраўды будзе пытаннем перад намі. Нешта вырашым. Без удзелу Канаровіча, Егорава, Пракоп'ева, ці з удзелам Канаровіча, Егора, Пракоп'ева. Але тое, што адбылося зараз, гэта непрыгожа, і я не згодны. Да гэтага можна ставіцца я так, як вы ставіце, паважаныя гледачы. Што ж, у бліжэйшы час, я думаю, што мы чакаем рэакцыю сакратарыята і старшыні каардынацыйнай рады наконт таго, што будзе з гэтым статусам Ціхановскай. Я не ведаю, ці можа яна адклікаць подпіс. Напэўна, гэта не прапісана у гэтых вось пагадненнях, але паглядзім, што будзе. Прапаную на гэтым як ізноў коску паставіць, ўсё ж такі мы з вами кожны тыдзень сустракаемся і хоць 5 хвілін ужо вось давайте паставім сабе за мэту вось у 3 з невялікім там па беларускім часе скончыць. Глядзіце, увесь беларускі онлайн-рынок гэта больш за $1 мільярд, там 1 100 000 000 па нейкім там... $1 мільярд. Беларусы набываюць у онлайне? У онлайне больш за $1 мільярд товараў. І гэта
яшчэ невялікая частка ўсяго разробнага рынку. Таму і гэта частка будзе расці, і расці будзе хутка, таму што гэта тренд, сучасны тренд, і Беларусь запаздвае ў гэтым трендзе. Так? Чвэрць-траціна гэта Wildberries. Гэта вялікі гулец, і гэта гулец, да якога трэба было б ставіцца як да амаль манаполіі, таму што Еўраопт і там абмяжоўваюць, калі ён 20% рынка. Таму гэта вялікі гулец. Таму тое, што з ім адбываецца, уплывае на тое, што адбываецца з Wildberries у Беларусі. Другое. Сітуацыя з мужам. Глядзіце, у яго 1%. Зразумела. Але ж ўсё ж такі, калі вось такія праходзяць такія зліянні, такія, то патрэбна правесці гэта зборыш акцыянераў і подпіс за ці проці, але ўсё ж такі подпіс яго павінна быць. То бок муж з жонкай мусілі сесці за стол. Так, правесці. Да, і прысутнасці адвакатаў. Я нагадаю, што ў ЗША уладальнік вельмі невялікага пакета акцый, там міні за 1% у Тэслы, напэўна, у Алана Маска у этой кампаніі, забараніў выплачваць яму больш за $50 мільярдаў праз суд. Ён быў вельмі малым, але праз суд он казаў, гэта ўплывае на мае асабістыя фінансавыя вынікі, я не згодзін. І ўсё, і суд забараніў. У нармальнай краіне, дзе існуе гэта суд, нармальны суд, гэта працуе права. Па-трэцяе, у мужа 1%. Гэта там, калі ацэньваюць всю кампанію 7 мільярдаў, гэта $70 мільёнаў. Здавалось бы, што яму з гэтага 1%. Але ж у нас ёсць заканадаўства. Па разводу яму належыць палова. Палова ад гэтага всяго. Калі яны развядуцца. А такой іх ідзе працэс развода. Працэс ідзе, так. Так, і ў іх ідзе працэс развода. Кампанія была заснавана, калі ўсё верна адсочваю, тады, калі яны былі ў браке. І таму палова 7 мільярдаў гэта яго. 3,5 мільярда. І таму, калі, ведаеце, калі не казаць пра там нейкія асабістыя там стасункі, калі б гэта была там не Тасяна, а нехта інш, калі нехта, ведаючы, што яму праз некаторы час трэба будзе аддаць палову, наўмысна стварае умовы, каб гэта палова стала менш, а гэта таксама, потому што аддаць траціну за нішто, гэта азначае, што гэта палова застане менш. То по нармальному суду гэта таксама магчыма абспрэчваць. У мяне было 3,5 мільярды, траціна, асталося толькі 2. Напэўна, я не задаволены. І, напэўна, за $1 мільярд я магу пайсці і к Рамзану Кадырову. Ладно, хорошо. Таму здесь есть вот такая другая частка. Но ў выніку Беларусі ёсць і трэцяя частка. Усе кажуць аб тым, усе кажуць, эксперты кажуць аб тым, што аддача гэтай траціны гэта умова для крышавання. Дах. Гэта такі дах. І хто ў нас на даху? Сулейман Керимов сидзіць. Там вось гэтую кампанію Русаўдор гэта частка таварыша Сулеймана Керимова. А я нагадаю, хто такі Сулейман Керимов для Беларусі. Гэта той самы чалавек, якога збіраліся пасадзіць за крату ў 2013 годзе. Пасадзілі яго намесніка Баумгемпнера і пратрымалі некалькі месяцаў у СІЗА. Тады, я нагадаю, Мясніковіч, калі тады быў прэм'ерам, запрасіў абмеркаваць падзеі на калійным рынку, ведаючы, што іх будуць браць, што КДБ будзе браць таго прыедзе. Ён запрашаў 3 чалавек, даехаў толькі Баумгемпнер, і адсядзеў некалькі месяцаў у СІЗА КДБ. Даехаў бы Сулейман, сидзеў бы Сулейман. І з гэтага часу у іх вельмі дрэнныя стасункі. Лукашенко настаяў над тым, каб Сулейман прадаў долю ў Уралкалі. І ён быў вымушаны прадаць правільнаму чалавеку сваю долю ў Уралкалі. Таму, калі крышай Wildberries будзе Сулейман Керимов, і гэта кампанія будзе працаваць у Беларусі і выкочваць Беларусі сотні мільёнаў $, мне вельмі цікава, ведаеце, як назіральніку, як да гэтага будзе ставіцца Лукашенко? Ці спадабаецца яму такі возврат Сулеймана ў беларускім бізнесе? Я вось пра гэта не ў курсе, што яго нейкім чынам выжылі пасля гэтай історыі з Уралкалі, да? Уралкалі это ж цяпер Мазепін, а Мазепін, у прынцыпе... Менавіта гэта гісторыя і была. Умовай па падоўжванню працы і нейкіх суадносінаў з Уралкалем тады было, што Сулейман павінен сысці, і ён сышоў.
гэта было так. І цяпер атрымліваецца, што ён можа атрымаць кантроль над кампаніяй, якая ў Беларусі аперуе 30% закупак грамадзянаў праз онлайн. Так, таму гэта вельмі цікава. І гэта... Пытанне, як будуць рэагаваць на гэта беларускія ўлады. Так. А беларускія ўлады, яны як умеюць рэагаваць, калі нехта... Ну, это ж эканамічнае пытанне. Конечно. Ну... Можна ж кошты замарозіць, можна чалавека замарозіць, як бы там, ну, так. Можна просто взять і нацыяналізаваць, як гэта было ў выпадку з Макдональдсом. Макдональдс каштаваў 4 мільёны долараў, здаецца, беларускія актывы Макдональдса, а калі я не памыляюся. Wildberries, конечно, будзе кавалак сотні мільёнаў. Такі пабуйней, але не тое, каб у беларускіх уладаў не хопіць шчок гэты кавалак адкусіць. У прынцыпе, я думаю, што яны даўно чакалі такого падарунку. Гэта, безумоўна, складана. Крайнімі, я так разумею, як звычайна апынуцца беларусы, якія ці страціць магчымасць набываць праз Wildberries, гэта значыць страціць. Менш зробіцца канкурэнцыі, дзе менш канкурэнцыі, там растуць кошты заўжды. Ну, как бы, такія умовы эканамічныя, эканоміка кажа, што так, але як будзе на самой справе, ну, паглядзім. Ну, ці Wildberries умоўна нармалізуюць, і адбудзецца, ў прынцыпе, тое самае. Як бы там, дзе нармалізоўваюць, там, дзе няма рынкавай канкурэнцыі, да, там, дзе планавая эканоміка, і ўсім кажуць, ты гэта прадаеш за столькі, гэта за столькі, там, безумоўна, растуць кошты і утрымліваецца дэфіцыт, калі кошты не растуць. Гэта цікавы беларускі ракурс таго, што здавалася б, семейны канфлікт, семейная разборка ў Расіі. Ну, з удзелам Рамзана Кадырова чамусьці. Але, ну, такі серыял цікавы з акторамі, як это, першай лініі, да? Прабачце, але нечакана наступствы для беларусаў могуць апынуцца, я б не сказаў, што нечаканымі, нетрадыцыйнымі, але факт у тым, што яны хутчэй за ўсё будуць. Ну і за гэтай гісторыі, я так разумею, можна працягваць назіраць. Бо пакуль жа нічога не ясна. Пакуль нічога не ясна. Да? Пакуль мы ў самым пачатку. Ну і, ведаеце, аб чым я так запамятаў трохі, вернуся з Wildberries, ведь гэта гісторыя з гэтага сліяння пачалася з пажару на складзе Wildberries у Шушарах. Уявіце себе памер пажара, просто паважаныя гледачы. Гарэлі гэтыя склады, 50 тысяч квадратаў гарэла адначасова, палыхала. Столб 50 метраў. Это 16-этажны будынак. Вось такі быў столб, і згарэла... Дыму, так? Пламя. Вогне. І згарэла гэтых самых тавараў на 200 мільёнаў долараў. Можете себе уявіць, 200 мільёнаў долараў згарэла. Кажуцца, потому што гэта быў такі невыпадковы, как бы, здзейсненне. Ну, вось так. Я скажу, што я згадаў класічны савецкі фільм. Я вот ад гэтых асацыяцый все спрабую пазбавіцца, але ад ревізіі нас может спасти только кража. Ну, ці пажар. Не нас, а вас. Вось, я ад гэтай асацыяцыі ў дадзеным выпадку адмовіцца не магу. Ну, ці гэта у Польшы што таксама гараць рынкі часам. І гэта частка такіх чорных бізнес-працэсаў, разборак і гэтак далей. Што ж, ну, супрацоўніцтва ці там зліццё, якое пачынаецца з пажару, гэта, конечно, хутчэй за ўсё не такое ўжо і добраахвотна. Можа быць, направду, і даволі сумнае зліццё. Ладно, перагаварылі мы 6 хвілін, але, ну, я маю на увазе да абяцаных намі 3 гадзін, калі мы хацелі скончыць, але тым не менш, ну, вельмі цікавую гісторыю Александр распавёў пра Wildberries, такі ракурс, якога ў мяне ў галаве прынамсі не было. Да таго мы абмеркавалі, што адбываецца ў каардынацыйнай радзе, вось таксама гледзяшча фракцыі Пракоп'еў Егораў Кныровіч, я так разумею, да, фракцыі беларусы. Чым скончыцца гэта адкліканне подпісаў, будзем назіраць. Перад тым
пра што ж мы распавядалі то перад тым. 9 жніўня. 9 жніўня, сябры. І 9 жніўня мы скончым, таму што гэты дзень я бачыла пытанку. На 9 жніўня вось слёзы на вочы наварочваюцца, і там вось градацыя адказаў, ці да ўжо якое 9 жніўня, 9, 10 мне вообще по барабану. Вось, але мне здаецца, што ўсё ж такі большасць беларусаў, асабліва беларусаў неабыякавых, якія аглядаліся па баках да 20-го года, якія сачылі за падзеямі, гэтая дата абыякавай не пакідае. І сёння, як то будзе адзначаць, не ведаю, ёсць адчуванне, што шампанскае адкрываць рана, ну, значыць, неяк па-іншаму. На гэтым, сябры, развітаемся да наступнага тыдня. Дзякуй вам вялікі, што глядзелі наш стрым. Александр Кнырович, палітык, блогер, быў у нашай студыі. Да пабачэння, Александр. Дзякуй вялікі, Павел, і да пабачэння, паважаныя сябры, і, канешне, віншую з гэтым святочным днём. І Павел Свердлоў працаваў пры мікрафоне з боку Еўрарадыё. Пачуемся.